Паўстала пытанне, што рабіць з былымі камуністычнымі дзеячамі, агулам з апаратам старога панства, так, старой дзяржавы. А гэта ўсё ж такі дзесяткі тысяч людзей як мінімум. Так. І ўрад Яна Альшэўскага ціснуў на тое, каб максімальна жорстка і ў максімальна хуткім часе правесці люстрацыю, то бок ачышчэнне, чыстку, так, ад людзей, якія былі звязаныя з камуністычным рэжымам. У сваю чаргу Лех Валенса, скажем так, выступаў за тое, каб не дзейнічаць настолькі жорстка, больш лагодны падыход і нават магчыма супрацоўнічаць з часткай былых эліт. Бо ён вельмі асцерагаўся, і ў сваіх выпаведзях ён таксама гэта падкрэсліваў, што ён баіцца такого калапсу дзяржавы, так, бо ўсё ж такі поўнасцю адкінуць апарат былой старой краіны.